дорогие читачи, я хочу вам рассказать об романе Ивана Шамякина «Сердце на долоні». У гэтым годзе спаўняецца 60 год з дня выхаду у свет гэтага твора. Ён адметны тым, што яго героі, звычайныя людзі на працягу усяго апавядання жывуць сваім жыццём. Вырашаюць праблему з дзецьмі, а яны вельмі нават сур'ёзныя. А яшчэ у іх лёсе рэхам адбухаецца вайна. У цэнтры увагі урач-хірург Антон Яраш. Паважаны ўрач, залатыя рукі, якія вядомыя на ўсю краіну. Сабраны, таленавіты, адказны, сур'ёзны і вельмі прыгожы мужчына. Ён радзее за развіццём медыцыны ў горадзе і аказвае садзейнічанне і падтрымку маладым і таленавітым хірургам. І журналіст Кірыл Шыковіч, востры на слова. Жывуць яны побач, на дачы, пабудаваўшы на 2 сям'і, збіраюць гасцей, водзяць рыбу, сядзяць каля вогнішча і прыгадваюць мінулыя часы, спрачаюцца з жонкамі і дзецьмі. У адзін з летніх вечароў доктар вяртаецца з горада на дачу узбуджаны. Ён распавядае Кірылу пра сустрэчу са знаёмым, якую лічыў загінуўшай. Даведаўшы падрабязнасці яе лёсу пасля вайны, Яраш у сэрцах распавядае іх Шыковічу. Той настолькі пранікаецца ідэяй, што вырашае напісаць новую кнігу пра падполле, назваўшы імёны ўсіх герояў. Мне б хацелася расказаць вам значна больш, але лепш вазьміце ў рукі гэтую кнігу і прачытайце яе самі. І прыходзьце ў бібліятэку.